Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Гісторыя жаночых імён. Мода на імёны пастаянна мяняецца. І так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначаць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет. Свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імён. Сёння мы раскажам пра імя, якое прыносіць з сабой гармонію і святло ўсюды, дзе б яно не гучала. Імя Ірына застаецца сінонімам міру і стваральнай сілы, і кожны год яго выбіраюць для сваіх дачок сотні бацькоў. Але што ж хавае ў сабе гэта мяккае, але дзіўна устойлівае гучанне? Імя Ірына паходзіць са старажытна-грэчаскай мовы ад імя Эйрэне, што ў літаральным перакладзе азначае мір, супакой і цішыня. У старажытна-грэчаскай міфалогіі так называлі багіню мірнага жыцця. На беларускіх землях гэтае імя вядома з часоў прыняцця хрысціянства і хутка стала родным для нашага народа. У беларускай мове яно здабыла свае ўласныя, неверагодна пявучыя народныя формы, такія як Арына і Ярына. А ў сям'і дзяўчынак называюць Іра, Ірачка, Ірыша, Ірынка, а таксама традыцыйнымі Арынка і Ярынка. Яскравым прыкладам велічы і культурнага следу гэтага імя ў нашай гісторыі стала княгіня Ірына Паскевіч. Апошняя ўладальніца гомельскага маёнтка, яна была выбітнай мецэнаткай і дабрачынніцай 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Ірына Паскевіч пабудавала ў Гомелі мужчынскую класічную гімназію, лячэбніцу для вачэй, утрымлівала прытулкі для сірот і спансаравала навучанне таленавітых дзяцей. Але галоўным яе культурным подзвігам стаў першы ў гісторыі пераклад рамана Льва Талстога «Вайна і мір» на французскую мову, які яна зрабіла асабіста, праславіўшы славянскую літаратуру ў Еўропе. Уладальніцы гэтага імя адрозніваюцца моцнай воляй, выдатнай інтуіцыяй і аналітычным розумам. Яны ўмеюць захоўваць самавалоданне ў самых складаных сітуацыях, нясуць вакол сябе гармонію і заўсёды гатовыя прыйсці на дапамогу. Ірына – імя з моцным характарам. Яно спалучае ў сабе вытанчанасць, глыбокае пачуццё справядлівасці і дзіўную здольнасць дыпламатычна вырашаць любыя канфлікты. За апошнія 10 гадоў у Гродні з'явілася 16 Ірын. Історія жіночих ім'ян.